Пачатак масавага ад'езду IT-спецыялістаў з Беларусі супаў з канчатковую стратаю надзеі на палітычныя змены ў краіне і пачаткам палявання на ведзьмаў. Пазней пасіліўся яшчэ мацней з пачаткам вайны супраць Украіны. IT-сектар, які актыўна падтрымліваў мірны пратэст і аддаў у яго шэрагі нямала ўдзельнікаў, адным з першых трапіў пад ціск уладаў. З парку высокіх тэхналогіяў або сышлі зусім, або прыпынілі працу сотні кампаніяў з розных сегментаў галіны. Сярод іх раней вядучыя, перспектыўныя беларускія і міжнародныя кампаніі, вядомыя ва ўсім свеце. Гуртам Софт, цэнтр распрацоўвання сістэмаў спадарожнікавага маніторынгу і тэлематычных прадуктаў. Insurance Solutions, кампанія з інвестыцыямі на $100 мільёнаў, што аўтаматызавала працэсы страхавых кампаніяў. Wargaming і Legendary Development, два найбуйнейшыя прадстаўнікі беларускай геймдэў-індустрыі, вядомыя кожнаму геймеру ў любой кропцы планеты. OneSoil, стартап, які займаўся аграрнай аналітыкай. Ну і нарэшце Flow, гэта мабільная праграма для падтрымання жаночага рэпрадуктыўнага здароўя, вядомая жанчынам на кожным з кантынентаў. Па выніках першага квартала 2025 года ў кампаніях-рэзідэнтах ПВТ працавалі 59 тысяч чалавек. Для параўнання, вясною 2022 паводле звестак Dev.by, іх было больш за 78 тысячаў. У 2024 годзе ПВТ зарабіў на замежных рынках $1 мільярд 800 мільёнаў. У 2021 жа гэты паказнік складаў $3 мільярды 200 мільёнаў. IT-сфера Беларусі хоць і пацярпела ад палітычных рэпрэсій, эміграцыі і эканамічных страт, захавала свой патэнцыял і перамясцілася за межы краіны. Беларускія спецыялісты працягваюць ствараць тэхналогіі, запускаць глобальныя прадукты і заставацца запатрабаванымі на міжнародным рынку, ужо як частка дыяспары, а не дзяржаўнага IT-сектара. А з сюжэту сітуацыя выглядае сумна, але ці насамрэч усё так? Пра гэта нам раскажа наш госць. Сустракайце. Уладзімір Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада». Уладзімір, добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Першае пытанне, якая насамрэч была міграцыя ў IT і колькі спецыялістаў кампанію сапраўды зышло з Беларусі? Ну, там было насамрэч некалькі фазаў ад поспеху до вось гэтага заняпаду, які мы маем зараз. Самы вялікі ўдзел у ВУП краіны быў дзесьці ў 2020-2021 годзе, і самая вялікая колькасць супрацоўнікаў айцішкі была напрыканцы 20-га ў 21 годах. Ты маеш на ўвазе сыход ці працаўнікоў? Працаўнікоў. І працаўнікоў, і доля ў ВУПе была каля 6-7%. Гэта быў пік. Ось. А потом нешта здарылася. Так, напрыканцы 20-го года і ў 21 годзе. І з'ехала амаль 20% спецыялістаў. З'ехала 20% спецыялістаў у 21 годзе, дзесьці да пачатку 22 года. З'ехалі яны перш за ўсё у краіны вакол Беларусі. Гэта была Украіна, гэта была Грузія, Польшча, Літва. Троху з'ехала ў Злучаныя Штаты, і перш за ўсё з'ехалі так званыя сеньоры, ну то бок такія дасведчаныя спецыялісты. Але гэта не было вялікай праблемай, і гэтых спецыялістаў троху замянілі джунамі, як кажуць. То бок агулам колькасць засталася каля 100 тысячаў, але 20 тысячаў найбольш кваліфікаваных з'ехала. Ось. Другая фаза пачалася на пачатку 22 года. Таксама нешта адбылася, нешта у свеце, і зноў міграцыя, зноў 20 тысячаў з'ехала. Гэта колькі адсоткаў, калі там было 20%? То гэта яшчэ 20. Ось. І з'ехалі ўжо амаль усе сеньоры, з'ехалі амаль увесь менеджмент. А медлы, дзе гэтыя медлы ўсе? Куды яны дзеліся? Медлы, джуны, яны збольшага засталіся. Хто з'ехаў, хто застаўся, але вось з'ехалі топы. З'ехалі перш за ўсё топы. Ось, прычым з'ехалі так моцна, што будынкі сталі пустыя. Ага, бачылі такое, так. Ось, офісы выглядалі як паліцыі ў савецкіх крамах. Вось, да і зараз яны таксама плюс-мінус так і выглядаюць.
Вось. І горш за ўсё, што з'ехалі нават кампаніі. Некаторыя кампаніі цалкам зачынілі сваю дзейнасць у Беларусі, некаторыя заставілі там невялічкія офісы, як кажуць, нагу ў дзвярах. Вось, каб зусім не заходзіць. Але з'ехалі як так званыя галеры, то бок аутсорс вялікі, кшталту, напрыклад, ТПАМа, з'ехалі таксама, што самае горшае, прадуктовыя кампаніі з'ехалі. Вось тыя, якія займаюцца даследаваннямі і распрацоўкай, тыя, якія робяць прадукты, напрыклад, такія брэнды, як Фло. Вось, нават сусветна вядомыя беларускія брэнды паз'язджалі. І вось гэта вялікая праблема для галіны, для індустрыі айцішнай беларускай. То бок, як я зразумеў, за перыяд з 20 па 22 год з'ехала прыкладна 40%. Так, але зараз 25-й год, і мы разумеем, што яшчэ людзі ад'язджаюць. засоўваюць. Так. Кажуць, што айцішныя грошы падтрымлівалі кафэ, барбершопы, рынак жытла, крэдыты, ўсё гэта. Так, і ўсё гэта ўплывала на рост эканомікі. Зараз мне падаецца, ўсё добра, ўсё адбудоўваецца. Зноў, мабыць, не так все дрэнна з айцішкай зараз. Вот. Ну, кавярні працуюць. Так, адчыняюцца, адкрываюцца новыя. Хаты набываюць, то есть нібыта не было такога, што весь бізнес такой, без айцішкі мы памерлі. Ну, тое, што датычыцца эканамічных наступстваў, то Беларусь губіла 10 каля мільярда экспарту паслуг. Вось, гэта даволі вялікія грошы. Мільярда ў якіх грошах? Даляраў. Вось. Гэта вялікія грошы для такой невялікай краіны, як Беларусь. За сыходу айцішнікаў. Так. І гэта былі вось тыя грошы, цалкам даданая вартасць. У адрозненне ад таго схематоза, якім зараз займаецца рэжым, то бок там купілі, тут прадалі. То бок там маржа на перапродажу, яна невялікая. Там, нацэнка можа быць 20%, 15%, 30% на гэтым перапродажы. А гэта была амаль што цалкам даданая вартасць, вось. І гэтыя ўсе грошы заставаліся ў Беларусі і працавалі ўнутры Беларусі. Гэта так стварала вось гэты прэміяльны попыт, як у рэстаранах, кафэ. Я б не сказаў, што гэта прэміяльны попыт з пункту гледжання, напрыклад, Злучаных Штатаў ці якога Парыжа. Гэта, для Мінска прэміяльны попыт. Ну так, кава на вынос, гэта ўжо прэміяльны попыт, мне падаецца. Альбо кава з сіропам. О, ну гэта ўсё, гэта ўжо level up. Так, вось. І гэта стварала вось гэты такі троху прасунуты, троху прэміяльны попыт. Вось. І калі мы ўзгадаем там 10 гады 2015-2020, было бачна, як Мінск развіваецца вось у гэтым накірунку. З'яўляюцца новыя бары, кафэ, рэстараны. З'яўляецца нават попыт на якасную дзяржслужбу, з'яўляецца попыт на якасныя дзяржпаслугі. З'явіўся мой праект Petitions, які быў моцна падтрыманы, і нават айцішнікамі падтрыманы, калі людзі стваралі петыцыі, рабілі звароты да Мінгарвыканкама, і нават Мінгарвыканкам разглядаў гэтыя петыцыі, і рэагаваў, і нешта рабіў. І якасць гарадскога асяроддзя паляпшалася. Гэта ўсё было. Што адбылася? Зараз мы таксама маем у Беларусі і бары, і рэстараны, і кафэ, але ўжо без таго попыта прэміяльнага, то бок там ужо няма запыта на... Я вось з'ездзіў у Парыж, там мне было прикольна, я хочу, каб у меня ў Мінску было тое самае. То бок гэта ўжо не той попыт, гэта ўжо попыт больш, ведаеце, я прыехаў з Гомеля, хочу у прэміяльным Мінску нешта набыць. Так, шаурму палепей трохі. Вось, то бок змяніўся вось гэты попыт, змянілася быццам бы уключонасць Беларусі у сусветную эканоміку і ў якасць сусветную. То бок мы робімся такімі больш местачковымі. Але чаму не зніклі бары і рэстараны? Па-першае, мы з вами размаўляем прыблізна пра 100 000 чалавек, з якіх з'ехала прыкладна каля 40-50 тысячаў плюс-мінус. Палова. Так, але ў Беларусі жыве і працуе каля 3-4 мільёнаў, а жыве каля 8-9 мільёнаў, плюс-мінус. Дарэчы, пра жыве. Так. Нядаўна новая дырэктарка ПВТ казала Далі Рабава. Заявіла, што ніякіх асаблівых перашкодаў для вяртання айцішнікаў няма. І як вы мяркуеце, калі нават адкінуць фактар рэпрэсіяў, ці ёсць куды вяртацца, ці ёсць гэты попыт на гэтыя паслугі, на такую колькасць, палова адсоткаў, якая з'ехала? Ці ёсць што рабіць у гэтай Беларусі зараз?
Ну, насамрэч, вяртацца вельмі цяжка. І фактар рэпрэсіяў, ён вельмі важны, таму што з'ехаўшыя айцішнікі, не толькі з'ехаўшыя, яны цалкам, яны і не удзельнічалі ў нейкіх пратэсных акцыях. Нейкая колькасць з них магла не удзельнічаць, так? Але яны цалкам на гэтым баку, то бок яны больш за глобалізацыю, за ўключэнне Беларусі ў міжнародную эканоміку, і калі ты з'язджаеш, не ведаю, нават з Варшавы прыязджаеш у Мінск, ну ты быццам бы з'язджаеш з Менску у нейкую вёску дзесьці там на Палесе глухую. Гэта першае, што важна. Другое, што важна, ну, вось, напрыклад, а калі гэты там лід, сеньор ці менеджер, ён з'едзе, ён, напрыклад, працаваў, не ведаю, на Deutsche Bahn, напрыклад, нейкі праекты рабіў, ці на Microsoft, ці яшчэ дзесьці нейкія падрады, аутсорс працаваў, а мо нават і прадуктар спрацаваў. А чым ён будзе займацца ў Беларусі? Беларусь банку дапаможа вернуць грошы ўсім, вось тое, што знікла, вернецца, нашы айцішнікі зробяць. Губопік, ДФР, Губопік, ДФР. Там, ну, чаму не? Дзяніска. Там таксама айцішнікі патрэбны. Дзяніска. Вось, таксама расійскаму банку можна нешта распрацаваць, там можна распрацаваць гэты месенджер Макс, или як ён там называецца. А які таксама, каб рабіць гэтыя спатканні з сілавікамі? Так. Ось, дарэчы, пра Расію. А калі усе гэтыя з'ехаўшыя айцішнікі ў адзін дзень, напрыклад, наважацца вярнуцца ў Беларусь, ці патрэбна будзе столькі спецыялістаў? Ну, спецыялісты, звычайна, яны патрэбныя. Ну, у такой колькасці. Нават у такой колькасці расійскі рынок, ён паглыне. Беларускі звычайна не паглыне, а расійскі паглыне. Ось, бо расіяне там распрацоўваюць свае аналагі ўсяму заходняму. То бок на расійскі рынок працаваць можна. Але гэта не такія цікавыя праекты з пункту гледжання сеньораў і менеджераў і топаў. Чаму? Ну, таму што адное працаваць, не ведаю, там са штучным інтэлектам, з датай і на нейкую вялікую цікавую карпарацыю, альбо ў нейкім цікавым праекце, ось у стартапе, які там нешта змяняе ў жыцці свету, ў жыцці асабістым людзей. А іншае гэта, ну, піліць нейкі нецікавы праект там на кантору нейкую. То бок, я пра што хачу сказаць, прыехаць там можна, і нават грошы зарабіць можна, але гэта грошы вельмі нецікавыя. Айцішная галіна, яна зарабляе нармальныя грошы, яны перайшлі вось гэты парогавы момант, каб закрыць свае гігіенічныя патрэбы. Вось, то бок, ну, яны паелі, яны апрануліся, яны схадзілі ў кафэшку, а што далей? А далей трэба працаваць на цікавым праекце, з такім челленджам, каб я развіваўся, каб гэта было цікава для майго мозга, каб гэта было цікава з пункту гледжання маёй адукацыі. То бок, у мяне першасныя патрэбы закрытыя. А вось гэта далей я што? Так, а што далей? І вось гэта што далей беларускі рынак айцішны на сённяшні дзень ён запрапанаваць не можа. А ці можа у свеце рынок? Мабыць, зараз ужо не час вялікай айцішкі ва ўсім свеце, як яно? Там распрацоўвалі раней нешта Apple і якія там ёсць яшчэ, я толькі Apple ведаю, айцішныя прылады. Але больш няма задачаў такіх, то інтэлект гэты ёсць, нейкія ракеты ёсць, інтэрнэт касмічны ёсць, што яшчэ патрэбна? Мабыць, не час для айцішкі. Насамрэч, зараз час для айцішкі, але для іншай айцішкі не той, што была там умоўна да бума штучнай інтэлігенцыі, а вось пра штучную інтэлігенцыю і пра дату. Зараз змяніўся попыт. Калі раней трэба было мець такія вялікія аутсорс-кампаніі, дзе там вялікая колькасць джуноў, мідлоў і нават сеньораў нешта там піліць за гадзіну чалавека і робіць нейкі прадукт стартапны ці які-небудзь яшчэ, зараз трансфармавалася сама галіна. Зараз запыт ідзе на штучную інтэлігенцыю, на дата-аналітыку і на такіх адукаваных спецыялістаў, якія здатныя працаваць са штучнай інтэлігенцыяй. Бо зараз джуна можна замяніць штучнай інтэлігенцыяй. Калі раней, напрыклад, сеньор працаваў, і ў яго ў камандзе было, там, не ведаю, 2 мідла, 4 джуна, і ён ім аддаваў простыя нейкія задачы, якія яны закрывалі і патроху вучыліся чамусьці. Так? То зараз сеньору не патрэбныя ані джуны, ані нават мідлы. Адзін, які будзе патрэбна, нават не 2, а джуны ўвогуле не патрэбны. Чаму? Таму што штучная інтэлігенцыя, яна працуе лепей за джуна. Цікава, штучная інтэлігенцыя. Так.
яна працуе лепей за джуна. То бок яна робіць колькасць памылак тую самую, альбо нават меншую, але каштуе там, ну, самая дарагая падпіска $200, і гэта ў параўнанні з джуном проста нішто, як кажуць. Вось. Апроч таго, яна не хварэе, ёй не трэба там адпачынак адпускаць і гэтак далей, і ты можаш зараз прыняць рашэнне і адмовіцца, вось, замест таго... 24 гадзіны. Так, так. І змяніўся сам рынок. Змяніўся сам рынок, табе больш не патрэбны вялікія каманды, дзе ёсць і медлы, і джуны, і сеньоры. Табе патрэбны маленькія каманды, але вельмі добра адукаваных спецыялістаў, такіх узроўня архітэктар, узроўня інжынер, чалавек, які можа прадумаць цалкам усю апку, цалкам усю сістэму, і з дапамогай штучнай інтэлігенцыі, не з дапамогай вось гэтых кожаных мехоў, як там жартуюць, а з дапамогай бездушнай машыны напісаць усё гэта. Ну, мне падаецца, на гэтым можна скончыць пасля кожаных мяхоў спадарства, шаноўнае, калі вы айцішнік. Тэма для наступнай размовы праз некалькі тыдняў. А Беларусь і Расія дамовіліся распрацоўваць разам штучны інтэлект заснаваны на традыцыйных каштоўнасцях. Вось. Супер. Вот Супер, так. але пра гэта пазней. Дзякуй вялікі. Гэта быў Уладзімір Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада». Дзякуй вялікі, але прыходзьце яшчэ. Мне падаецца, не ўсе грошы мы абмеркавалі. Дзякуй.